А ці ведалі вы, што ў 17 стагоддзі на тэрыторыі Смаленшчыны адбылося паўстанне супраць маскальскай урады? Так, карыстацца мы будзем інфармацыяй пра шашоў Беларусі і Смаленшчыны ад савецкага гісторыка, зямля яму стаклаваты за тое, што накліча нашу бацькаўшчыну ў Беларусі, но аб гэтым мы не кажам. Спачатку, у час крывага патопу, калі Смаленшчына канчаткова страціла сваё існаванне ў складзе Вялікага княства Літоўскага, хаця даже пасля крывага патопу 17 стагоддзя на тэрыторыі Вялікага княства Літоўскага Рэчы Паспалітай прысутнічалі дзеячы смаленскіх экзулянтаў, якія не прызнавалі урад Масковіі над Смаленскам, якой, папрошу увагі, мала магдыбургскае права. Ну, сёння мы кажам за апошнюю сечу, і даже калі ў час крывага патопу, это сярэдзіне 17 стагоддзя, калі Смаленск страціў апошні раз існаванне ў складзе Вялікага княства Літоўскага, як аўтаномія, воеводства, якая мала депутатаў у Варшаўскім сейме, якая мала депутатаў у Віленскім сейме, даже пасля канчатка існавання Смаленска ў складзе Вялікага княства Літоўскага Рэчы Паспалітай, прадстаўнікі смаленскай шляхты, они продолжали далей прадстаўляць інтарэсы Смаленшчыны, і Смаленшчына такім чынам была прызнана як акупаваная часціна. Афіцыйна мы дату не ведаем, калі адбылося першая сеч, або адбылося першае паўстанне, но калі карыстацца з савецкімі гісторыкамі, якія не малі думу, што мы будзем казаць за Смаленшчыну ў беларускім боку, то я бы адказаў, гэта снежань 1655 года. Палітычная мапа тых справ, якія там адбываліся, пачаліся са студня 1655 года, калі мясцовы маскальскі цар паставіў свайго гаўляйтера Гаврыіла Георгія Пушкіна, якой быў вядомы як братчы з палаці, якой у час гэтага паўстання вёў сваё мясцовае апалчэнне, якое должно было кантраляваць тэрыторыю Смаленшчыны, у вёску Міграновіч. Адтуль яны выдвинулись у вёску Самсонова у манастыршчыне, дзе была самая першая сеча. Будучыні стала вядома, што гэтыя красціяне, якіх знішчылі там, іх парадкова, папрошу увагі, 800 чалавек з вёсак Добравінскай, Раманаўскай і Зверавіцкай. Таксама гэта ўсё Смаленшчына, вы можете бачыць мапы на экране і убачыць, што да, вашы продкі, які з гэтых вёсак, яны прымалі ўдзел у гэтым паўстанні. Таксама былі захоплены ў палон шляхціч-кіраўнік Захарка Фёдоров і 4 сцяга. Палітычная мапа, якая адбывалася пасля першай сечы паміж паўстанцамі Смаленска і маскальскімі акупантамі, складалась так, што, напрыклад, паўстанцы кантралявалі мала тэрыторыі. Напрыклад, як у Красніцкам уездзе або у вёскі Красніцкам был такі пан Кітовіч, а ў вёскі Зверановіча был такі пан Вылуцк. У Кітовіча было 300 ваяроў, у пана Вылуцка 1500. Гэта была такая цікавая справа, але я бы вам адказаў бы спачатку пра кіраўнікоў. Быў павесь час паўстання кіраўнікі змянялись, но быў адзіны вядомы кіраўнік. Гэта з паказанняў праз допыты некаторых палонных паўстанцаў, то што всегда фігураваў пан Дэнка, якой быў вядомы тым, што быў знаём з самім Янушам Радзівілам. Папрошу увагі, і я бы адказаў, што калі мы кажам за гэтае паўстанне, то трэба нам зразумець адзінае, што я бы адказаў, што адзіны кіраўнік гэта пан Дэнка, хаця у будучыні вы ўбачыце таксама і другія прозвішчы людзей, якія таксама у лютым 1655 года адбылася новая сеча пад вёскай Самсонова, ітогам якой стала пападанне ў палон купецкага шляхціча Карасоўскага, 5 ваяроў шышэй, сцягі, і ад военнапалонных стала вядома, што кіраўнічаць гэтым паўстаннем такія паны, як Дэнка і Веранін. Ад мясцовых красцян стала вядома, што даныя шышы родам былі з вёскі Раманова, якой вы можете сейчас убачыць на мапе, так што так, но гэта не самае цікавае. Калі мы кажам о кіраўніках паўстання, я бы спачатку жадаў бы адказаць, што на першых допытах і пры першай сечы пад вёскай Самсонова, яшчэ у снежні, стала вядома, што кіраўнікі былі пан Дэнка і Мішляноў. Але ў будучыні, якая сеча, якая адбылася раней, гэта ў сярэдзіне лютага 1655 года, уже другія прозвішчы хадзілі, крамя Дэнка, і замест Мішляновых быў уже такі чалавек, як Веронін. І я бы жадаў бы паразмаўляць спачатку пра Мішляновых,
Мечырынова. Гэта быў, яго клічылі Іван Семёнович Мечырынов або Ян Мечырынов, якой нарадзіўся ў 1658 годзе, якой быў вядомы тым, што ў час сечы паміж Вялікім княствам Літоўскім і Масковіяй 1610-1611 года, і ён яшчэ ў 1609 годзе перайшоў на бок Вялікага княства Літоўскага. І потым получился он надел зямлі на тэрыторыі Вялікіх Луг. А яго сын Ян Йозеф быў вядомы як смаленскім чашнікам. Так, у сакавіку-красавіку 1655 года нас становіцца ўсё меней вядома пра вялікі такія сечы, але адбываецца болей дээскалацыя, чым радыкалізацыя. Калі мы раней казалі за вялікія сечы паміж паўстанцамі і маскальскімі акупантамі, то сёння я бы адказаў бы ўжо, то ў будучыні ўжо к сярэдзіне года стала вядома ўжо болей за дыверсіі. Напрыклад, на тэрыторыі Раслаўшчыны, на якой вы можете ўбачыць на мапе, адбылася дыверсія паўстанцамі ШШ, які клічылі ізменнікамі цару. У маі-чэрвені 1655 года Януш Радзівіл быў убачаны на тэрыторыі Полачыны пад вёскай Азіровічы, дзе быў вядомы партызанскі кіраўнік пан Мажэйко, і таксама будучыні хоць паўстанчыскі рух знікаў, але было вядома, што на Мсціслаўшчыне, Дуброўнах, Горках і якой-то невядомай мне вёскі Гор продолжали быть паўстанцы ШШ, якія змагаліся за сваю незалежнасць. У час карательных аперацый Щербатова партызанскія атрады ШШ вкралі аднаго з сыноў шляхціча, Георгія Внукова, якога потым вызвалілі пад Мсціслаўшчынай, ад якой я распавёў, што кіраўнік ШШ, якой яго вкраў, быў якім тутэйшы, у якога было 3000 паўстанцаў і 15 шляхцічей. Так што так. У канчатак крывавага патопа, калі беларускае войска падыходзіла да Мсціслаўля, у Мсціслаўлю быў мясцовы маскальскі калабарант І.Ф. Пушкін, якой быў вядомы тым, што кіраваў у Мсціслаўлі як маскальскі калабарант і збіраў падаткі. Але калі беларускае войска падыходзіла да Мсціслаўля, ён вырашыў збегчы з казной. Казну ён не паспеў вкрасць, але вырашыў збегчы спачатку ў вёску Калеснікі. Але гэта не дужа дапамагло, але з вёскі Калеснікі яго вкралі местныя беларускія партызаны ШШ. І потым выдалі яго беларускаму войску пад Мсціслаўлем, дзе яго ўжо пакаралі. Гэта была апошняя акцыя ШШ падчас крывавага патопу.